Сфера інтарэсаў мастацкая літаратура, сцвярджае моя сённяшняя суразмоўца, папулярызатар кнігі, супрацоўніца Нацыянальнай бібліятэкі Рэспублікі Беларусь Святлана Кажамяка. Актуальныя праблемы сучаснасці, гісторыя, культура, родная мова і мастацкае слова. Пра гэта і не толькі пісьменнік і публіцыст Навум Гальперовіч гутарыць з таленавітымі людзьмі краіны. Вы адна з гаспадынь гэтай цудоўнай бібліятэкі і не выпадкова, таму што вот вы сказалі, што сфера вашых інтарэсаў у першую чаргу літаратура, так? Так. Творчыя вашы працы і ваша дыпломная праца была прысвечана, і вы займаліся пад кіраўніцтвам такіх выдатных майстроў, як Тацяна Івановна Шамякіна, як Алесь Іванович Бельскі. Гэта быў абсалютна шчаслівы час, таму што, па-першае, мае выпускнікі таксама, тыя, з кім я вучылася, яны ўжо многія досыць даволі вядомыя людзі ў Беларусі. Хтосьці ўжо стаў літаратарамі, хтосьці навукоўцы вывучаюць, даследуюць мову. І мне вельмі прыемна у фондзе бібліятэкі, у зале новых паступленняў таксама браць іх кнігі ў рукі і гартаць. Мне падказала бібліятэкарка з маёй школы, што вось паступай на філфак, на філалагічны факультэт БДУ. Я тады марыла быць журналістам, штосьці пісала ў мясцовую раённую газету, і вось мне сказалі, што філалагічная адукацыя, яна пра тое ж. Цябе навучаць пісаць, а магчыма, яшчэ будзе і лепш. Пісаць не толькі нататкі, а можа і літаратурныя творы ты пачнеш пісаць. І тым больш там выкладае Тацяна Івановна Шамякіна. А ў той час у часопісе «Полымя» Тацяна Івановна працягвала друкаваць дзённікі свайго бацькі Івана Пятровіча. І вось гэта неяк усё склалася, і я, так шчыра кажучы, ішла да Тацяны Шамякінай. Мне было цікава з ёй пазнаёміцца. Вось цікава было паглядзець на дачку пісьменніка. Вось, гэта такія... Я маладая была дзяўчына, і вось такія ў мяне думкі былі. Калі пачала вучыцца на філалагічным факультэце, шмат мяне што цікавіла, але ўсё ж такі я ж ведала, што я прыйшла да Тацяны Івановны Шамякінай. І не выпадкова, бо я лічу, што і ў маёй прафесійнай дзейнасці вось тыя заняткі, семінарскія яе, гэта тыя лекцыі, тыя тэксты, што я напісала, яны нідзе не апублікаваны, але гэта было такае грунтоўнае пагружэнне ў гісторыю мастацтва сусветнага і ў гісторыю ўвогуле, у гісторыю літаратуры, таму што літаратура, яна ахоплівае ўсе сферы жыцця, яна ахоплівае ўсе сферы мастацтва і ўсе сферы навукі. Вы маглі сабе ўявіць, што вы з гэтымі людзьмі, вядомымі людзьмі, будзеце сустракацца і весці іх імпрэзы, іх вечарыны. Я вот, калі удзельнічаў у такіх вечарынах, калі вы вялі, я вот заўсёды здзіўляўся, наколькі глыбока вы унікаеце у біяграфію пісьменніка, у яго творчасць. І такія сустрэчы у бібліятэцы вы праводзіце вельмі часта. Гэта самыя розныя, скажам, такія назвы гэтых сустрэч. Это літаратурны алімп, это лаўрэаты нацыянальнай прэміі, гэта яшчэ нейкія назвы, але сутнасць адна. Вы вядзеце праграму сустрэчы з пісьменнікамі. Так, вось што яшчэ хацела дадаць, і вяртаючыся да філфаку. Вось вы правільна адзначылі, глыбока вывучыць, а як без гэтага, як размаўляць з чалавекам, тым больш з творцам, гэта не простыя людзі, гэта людзі, якім больш дадзена, трэба так і казаць, яны больш заўважаюць, больш штосьці адчуваюць. І мне вельмі сумна чуць думкі, што вось няма ў нас там Пушкіных, няма ў нас Талстых, Лермонтавых і гэтак далей. Яны ў нас ёсць. У нас ёсць свае творцы, якія перадаюць душу нашага народа, душу беларусаў. Яны спалучаюць розныя жанры і віды творчасці. У розных родах літаратуры яны праяўляюць сябе. Нават калі ўзяць вашу творчасць, Навум Яковлевич, і мы пра вас падкрэслівалі, то бок гэта літаратары, якія праяўляюць сябе і ў паэзіі, і ў прозе, і ў драматургіі, пішуць сцэнарыі, публіцыстыкай займаюцца. Вы вядзеце таксама літаратурную чытальную
мастацкую калонку ўжо шмат гадоў на старонках літаратуры і мастацтва. Вось такія творцы да нас прыходзяць, і трэба разумець, адкуль гэтыя вытокі, адкуль сутнасць. Яшчэ вельмі цікава, і мы любім падкрэсліваць на нашых творчых сустрэчах, што мяне асабіста таксама цікавіць, гэта шлях кожнага вось да творчасці. І як паказвае практыка з усіх герояў, якія ў нас былі, не ўсе марылі быць літаратарамі. Многія пачыналі з простых рабочых прафесій нават. І вось нашыя сустрэчы мы арыентуемся, конечно, на шырокае кола наведвальнікаў, нашых чытачоў, але ўсё ж такі арыентуемся на моладзь. Гэта такія своеасаблівыя сустрэчы і профарыентацыі. І вельмі мне падабаецца заўважаць, як рэагуюць, як уключаюцца, што падабаецца. Вось я люблю гэта аналізаваць, і мне вельмі прыемна, калі людзі выходзяць з нашых мерапрыемстваў напоўненыя, акрыленыя, калі адчуваюць вось гэта трапятанне душы, калі пры чытанні мастацкім, аўтарскім чытанні вершаў я бачу, што людзі пачынаюць і плакаць. Гэта душа размаўляе вось так і з аўтарам, і з усімі гасцямі. Вось, напэўна, так. Як вясковая дзяўчынка полюбіла літаратуру, як яна захацела стаць філолагам, як яна захацела стаць журналістам, як яна полюбіла беларускае слова. Ой, а хто яго ведае? Неяк так усё склалася, любіла чытаць кніжкі. Вы сказалі часам, калі мы гаварылі, што вы зацікаўлены былі ўсім. Што вы ўвогуле чалавек, які многім цікавіцца. Ну, вось такі адкрыты розум. Да, мне ўсё цікава і паглыбіцца, і засяродзіцца, таму, можа быць, не ўсё паспяваеш вельмі глыбока грунтоўна, як навукоўцы. Адну тэму даследуюць вельмі доўга, а мне ўсё цікава. Чытала кнігі, вельмі мяне гэта прываблівала, і памятаю першую сваю кнігу ў дзяцінстве. Не памятаю нават аўтара, я памятаю, што кніга пра Насцечку, але я вельмі добра памятаю малюнкі, якія былі ў той кнізе. І таму з вялікім такім трапяткім пачуццём стаўлюся да афармлення дзіцячай кнігі. Таму што гэта сапраўды вельмі важна, каб у рукі дзяцей траплялі якасныя, добрыя кнігі, густоўна аформленыя і змястоўныя. Таму што гэта застаецца на ўсё жыццё. Класіка рускай літаратуры была заўсёды ў нашай сям'і і любіла паэзію, любіла чытаць, нешта папісвала, так бы мовіць, пад класікаў. Но усе так робяць. Яшчэ, вось, можа быць, цікава, гэта будзе моладзь, якая будзе нас слухаць. Я не ведаю, як зараз маладыя дзяўчаты ці робяць такія паэтычныя дзённікі. Записывалі вершы? Так, і вось гэта быў такі дзённік, да, нататнік. Мы называлі гэта паэтычны дзённік, і мы гэта записывалі, чыталі. Вы закончылі школу серебряным медалём. Так. А што перашкодзіла залатому медалю? Класіка жанра. Я недзе чула таксама хімія. Хімія. У мяне была фізіка. Вот. Так што, ну, не шкадуеце, што хімію, так сказаць, вы так, ну, не дуже любілі, так? Так атрымалася, што з хіміяй не было добрага настаўніка хіміі. Вось, пачынаючы з 8 класа, як пачалася хімія, вось усё неяк так, а ў 11 класе прыйшла патрабавальная жанчына. Мы яе вельмі ўсе паважалі. Яна была класным настаўнікам. Яна паспявала за урок і апытаць нас, дамашку паглядзець, новую тэму разабраць, кантроль нейкі зрэз па новай тэме правесці. Гэта было ўсё цікава, мы яе, ну, але не выцягвала ўжо, таму што багаж быў страчаны да 11 класа. Таму не шкадую, што так атрымалася. Гэта вось вопыт мой, як ёсць. Вы, оказывается, яшчэ займаліся ў танцавальным калектыве. Так. І удзельнічалі ў конкурсах, выступленнях вялікіх, і нават у Гродні былі на фестывалі нацыянальных культур. Якую нацыянальнасць вы прадстаўлялі? Так, цікава, гэта мне заўсёды, ведаеце, я так думала, ну вось я беларуска, і удзельнічаю ў танцавальным калектыве у палестынскай дыаспары. Вось так сталася, займалася я ўсходнімі танцамі, і у выкладчыцы маёй былі і карані таксама, у яе мужа былі з палестынскай дыаспары, ён сам быў палестынец. І вось і так мы прыйшлі ў гэты калектыў, беларускія дзяўчаты танцавалі, і хлопцы, палестынцы, якія жылі і вучыліся ў Мінску. Вось такі у нас быў сімбіёз, такі калектыў. І навучыліся мы танцавалі народны танец, які называецца дабке.
І некалькі гадоў, бо фестываль нацыянальных культур, які ладзіцца ў Гродні, ён ладзіцца раз на 2 гады. І вось некалькі год у свае студэнцкія гады мне пашчасціла удзельнічаць у гэтым фестывалі. Ну, я ведаю яшчэ, што вы і спортам займаліся, і ввогуле самым разнастайным, так? Спортам? Калі йогу лічыць, медытацыю, так. Калі вось такія практыкавання. Вы яшчэ вышыбаеце, вы яшчэ нейкія робіце выцінанкі, там і нейкія іншыя рэчы, так? Так. Ёсць гэта. Я лічу і ўпэўнена, пераканана, што, мне падаецца, усе жанчыны, яны стваральніцы па сваёй прыродзе, і ў кожнай жанчыны ёсць сваё нейкая любімая справа. У кагосьці гэта гатаваць, у каго кулінарыя, то бок у кагосьці штосьці рабіць ручкамі. Майстры ткуць. Вось ёсць жанчыны, якія не майстры народнай творчасці, але яны любяць ткаць, вышываць. Вось падзялюся з вамі, я таксама мару пашыць сабе абярэжную сукенку самастойна, сваімі ручкамі, кожны сцяжок, і вышыць таксама, выкарыстоўваючы беларускія традыцыйныя ўзоры. Гэта вельмі цікава. Я спадзяюся, мы ўбачым вас у гэтай сукенцы. Вы яшчэ маці, вы выхоўваеце 2 сыноў. Як вы іх выхоўваеце? Якія сыны ў вас? Ці ёсць у вас час імі займацца? Як сказаць, часу заўсёды не хапае, мне падаецца. Хацелася больш часу, але вось амаль што 6 год дэкрэтнага адпачынку я правяла з імі. Я вельмі рада, што наша дзяржава дае магчымасць да 3 год быць побач з дзіцёнкам. Шмат закладваецца ў гэты перыяд, і я ўпэўнена, што пераканана, што мае дзеці, я гэта ўжо бачу, што у мяне з імі вельмі добрыя стасункі, нават улічваючы тое, што ў нас ужо пачынаецца, у кагосьці ўжо пачаўся падлеткавы ўзрост, у кагосьці перад падлеткавы ўзрост. У нас з імі вельмі цёплыя сяброўскія адносіны. Часам, канешне, мне трэба быць крыху менш ад сяброўства адыходзіць, таму што любоў бацькоў, яна такая. Трэба і праяўляць крыху такую, можа быць, жорсткасць, вытрымку, таму што зараз шмат спакусаў у дзяцей. Усе любяць сядзець у тэлефонах, гэта ўсё прасцей за ўсё. Не любяць чытаць кніжкі, таму мы змагаемся, і я ў тым ліку змагаюся, як і ўсё пакаленне цяперашніх сучасных бацькоў. І стараюся ў працы таксама свой вопыт і досвед выкарыстоўваць. Шмат чытаць дзецям. Шмат чытала, калі яны былі маленькія, і таму яны ў мяне добра разумеюць беларускую мову, улічваючы, што зараз больш такое рускамоўнае асяроддзе, і дзеці не валодаюць, трэба так казаць прама, не валодаюць беларускай мовай у школах, яны са складанасцямі ім даецца. Але мае дзеці часам кажуць, вось старэйшы мой сын Ілля кажа: мама, настаўніца пыталася, а як будзе гэта слово па-беларуску? А я вось адкульсьці ведаў і сказаў, і было правільна. Я кажу: правільна, чыталі. Мы шмат чыталі, і штосьці проста ў яго вось так улілося, увайшло, ён нават, магчыма, дзесьці не ўсведамляе, але ён гэта ўжо ведае. І лёгка чытае па-беларуску, таму я імі вельмі ганаруся, яны ў мяне разумнічкі, яны разам з матуляй, мы на працы распрацоўваем настольныя гульні, і днямі мой сын таксама ўдзельнічаў у фестывалі прафесій, які ладзіцца штогод у батанічным садзе, «Букіц» ён называецца, і ён ад сваёй школы 225 прадстаўляў прафесію распрацоўшчык настольных гульняў. Так што вось век. І у вас гэтыя такія настольныя гульні тут... Так, это мы з супрацоўнікамі распрацоўвалі. Францыск Скарына вандруе. Такая гульня у нас называецца карткавая. Вы ж ведаеце, што мы штогод рыхтуемся да свята Дзень беларускага пісьменства. Гэта выязное мерапрыемства, калі мы непасрэдна працуем з нашымі наведвальнікамі, нашымі чытачамі патэнцыйнымі, і прывозім заўсёды цікавыя выстаўкі, рэдкія выданні з фонду, тэматычныя выстаўкі. І у мінулым годзе мы рыхтавалі выстаўку да 500-годдзя кнігі «Апостал». Гэта апошняя кніга, якая была надрукавана Францыскам Скарынам, нашым першадрукаром. І мы распрацавалі такую экспрэс-настольную гульню, дзе мы кідаем кубік,
на кожную грань кубіка у нас сваё заданне. Вось яны, бачыце, пранумараваны. Тут заданні групы 1, 4, 2, 3 і розныя заданні. Гэта і рэбус разгадаць, і на пытанне пра Францыска Скарыну адказаць, на пытанне пра нацыянальную бібліятэку адказаць, скласці, дапоўніць верш, таксама творчае заданне. І вельмі прыемна, што гэтая гульня карыстаецца вялікай папулярнасцю, і мы ўжо праводзілі яе на шматлікіх і мерапрыемствах у бібліятэцы. Гэта адукацыйная гульня, яна дазваляе людзям не проста праверыць свае веды, а таксама чымсьці узбагаціцца, штосьці яшчэ новае даведацца для сябе. Вы сказали, что в дзяцінстве вы трошку писали вершы. Так. Я жадаю вам, каб яны пісаліся вам і в гэтым узросце, каб вам стваралася тая літаратура, тая публіцыстычная літаратура, каб у вас былі цікавыя сустрэчы з пісьменнікамі. І нагадаю нашим тэлегледачам, што сённяшнім маім госцем была даследчыца, папулярызатар мастацкай літаратуры, супрацоўніца Нацыянальнай бібліятэкі Рэспублікі Беларусь Святлана Кажамяка. Усяго найлепшага, да пабачэння, да сустрэчы.